У Гомеля ўзбудзілі крымінальную справу супраць мужчыны, які сараваў з будынка дзяржаўны флаг і выкінуў яго ў сметніцу. Аб інцыдэнце міліцыі стала вядома 1 лістапада пасля вывучэння запісаў камеры відэаназірання. На кадрах бачна, як мужчына на праспекце Леніна ўзабраўся на халадзільнік і зламаў дрэўка флага. Потым ён выкінуў сцяг у смеццевы кантэйнер на вуліцы Сялянскай. Шоў ночью па вуліцы, залез і сняў белорусский флаг и бросил его в мусорное ведро. Да. Вы были в состоянии алкогольного опьянения? Да, я пил пиво. Сильно сожалею о своем поступке, естественно. Я бы не повторил его в следующий раз. Следчыя далі прававую ацэнку дзеянням гамяльчаніна і ўзбудзілі крымінальную справу за здзек над дзяржаўным сімвалам Беларусі. 46-гадовы мужчына, прадпрымальнік, раней неаднаразова прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці.